Амерыканскія сенатары падтрымалі ідэю даць беларускім дэмакратычным сілам статус назіральнікаў пры ААН. Пра гэта заявіла прадстаўніцтва ў замежных справах аб'яднанага пераходнага кабінету. Аб'ектыў у эфіры Віталь Бабін разам з вамі цягам бліжэйшых 20 хвілінаў. Вітаю, пачынаем выданне. Ноу-хау ад уладаў беларусаў будуць ацэньваць паводле даверу да Лукашэнкі. Лукашенко гэта атрымлівае, і нават калі яны яму даюць пазітыўную інфармацыю, што ўсё добра, ўсё выдатна, не думаю, што ён так ужо схільны ў гэта верыць. Крытыкуюць захад, адпачываюць у Рыме. Прапагандыстка СБ «Беларусь сегодня» пахвалілася аўдыенцыяй у папы рымскага. Нам неабходна санкцыянаваць усіх, хто працуе на БТ ці та на іншых каналах. Гэта немагчыма. Мёртвым не баліць ужо заўтра 100 гадоў з дня нараджэння Васіля Быкава. Гэта сур'ёзныя такія тэксты, якія ўжо такого нацыянальнага пісьменніка паказваюць, які трагедыю беларускага народа адчуваў як ніхто. Беларусь нікому не пагражала, заявіў кіраўнік сілавога рэжыму. Падчас паседжання саўбезу лукашэнкаўцы падпісалі дакументы, якія маюць рэгуляваць практычнае выкананне так званай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі. Паспрабуем зазірнуць пад грыф «сакрэтна» і высветліць, ці не будуць гэтыя захады небяспечнымі для беларусаў. Юлія Цяльпук. Тактычная кашуля, флисовая куртка, боевое кашне, текстильные кауняры замест футраных. Наш производитель и выдерживает все наши... Ну и дешевле, наверное. 1,5 раза дешевле. Міністэрства обороны прэзентавала новую вайсковую форму. Маўляў, несці службу будзе зручней. Канешне, гэта крок наперад з тым, што ў іх было раней, але улічваючы тое, як в гэтым лукашысцкім войску вядуцца справы, я вельмі сумнеюся, што ў бліжэйшыя пару гадоў хтосьці з жаўнераў тэрміновай службы ці там малодшых кантрактнікаў гэта пабачыць у вочы. Абгортку змяніць не так хутка. Што казаць пра рэальныя змены ў войску? Лукашенко склікаў Савет бяспекі, каб падпісаць нарматыўныя акты да прынятай раней так званым усебеларускім народным сходам канцэпцыі нацыянальнай бяспекі. Нужны конкретные нормативно-правовые акты, которые будут ее конкретизировать и приземлять. Эти документы являются составной частью, неотъемлемой частью, но по сложившейся практике они носят закрытый, секретный характер. Магчыма, ён датычыць прапісанай у канцэпцыі магчымасці ўжываць ядравую зброю, але не толькі. Нацыянальная бяспека – гэта 9 кірункаў, вайсковыя і судовыя сістэмы, эканоміка, культура і гэтак далей. Што маглі скаваць службоўцы ад беларусаў і ад сваіх замежных ворагаў у актах пад грыфам «сакрэтна»? Верагодна, што можа быць, гэта замацаванне статусу расійскіх войскаў на беларускай тэрыторыі. Гэта можа быць менавіта інтэграцыя з Расіяй па кірунках, як яны ўжо казалі, напрыклад, кібербяспека, тому што яны ведаюць пра свае сур'ёзныя праблемы ў гэтым кірунку. Рэжым сумняецца ва ўласнай бяспецы. Генерал-лейтенант Александр Вальфович апавёў, што Саўбез будзе ацэньваць рызыкі ў галіне нацыянальнай бяспекі паводле 3 крытэраў: стабільны, няўстойлівы і чырвоны, што патрабуе неадкладных захадаў. Мне ўзнікае пытанне, а якімі метадамі яны будуць гэта рабіць там з крытэрыямі даверу, асабліва ў такой краіне, дзе няма аб'ектыўнай сацыялогіі, дзе сацыялагічныя пытанні сур'ёзныя не праводзяцца, дзе няма дэмакратычнай культуры, дзе няма дэмакратычнага грамадства. То бок, калі ў такім грамадстве нешта такое ўводзіць, гэта значыць, што ўсё будзе вырашацца, як яны гэтага пажадаюць. То бок могуць абвесціць сітуацыю небяспечнай і дзеяць згодна з пратаколам на такі выпадак. Александр Фрыдман перакананы, што гэта чарговы інструмент для развязання рук рэжыму і персанальна Лукашэнку. Ён разумее, што вектар развіцця ён неспрыяльны, у які накірунак бы яно не пайшло. То бок Лукашенко рыхтуецца да вельмі цяжкіх часоў, разумее, што можа і рэжым яго будзе хістацца, і могуць узнікнуць праблемы на заходнім накірунку, на ўсходнім накірунку. Вось і робіцца ўсё, чтоб якімсьці чынам гэты рэжым умацаваць і мабілізаваць. Паводле эксперта, канцэпцыя нацыянальнай бяспекі і таемныя нарматыўныя акты адыгрываюць ролю дакументаў, якія дэманструюць суб'ектнасць Лукашэнкі, насамрэч залежнага ад рашэнняў Масквы. Юлія Цяльпук, Белсат.
4 гады таму затрымалі былога кіраўніка Белгазпромбанку Віктара Бабарыку, а таксама ягонага сына Эдуарда. Віктар Бабарыка вылучаўся кандыдатам на прэзідэнта Беларусі ў 2020 годзе, а ягоны сын кіраваў выбарчую кампаніяй бацькі. На падтрыманне Бабарыкі сабралі рэкордную для альтэрнатыўных кандыдатаў колькасць подпісаў каля 500 000. Віктара Бабарыку кандыдатам не зарэгістравалі, яго судзілі паводле шэрагу артыкулаў за нібыта адмыванне грошай і хабарніцтва. Былога банкіра засудзілі на 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, сваёй віны ён не прызнаў. Палітычны вязень адбывае пакаранне ў новаполацкай калоніі. Яго змяшчалі ў памяшканне камернага тыпу і штрафны ізалятар. Летась у красавіку Віктара Бабарыку ў стане сярэдняй цяжкасці даставілі ў аддзяленне хірургіі новаполацкага шпіталю. У яго былі вадкасць у лёгкіх. З лютага мінулага года у сваякоў і сяброў няма сувязі з палітзняволеным. Урыўкавая інфармацыя з'яўляецца толькі ад былых вязняў, якія выходзяць на волю. Эдуарду Бабарыку доўга не выстаўлялі абвінавачання, але ў выніку засудзілі на 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. У красавіку стала вядома, што на яго завялі новую крымінальную справу. Збройныя сілы Украіны паведамілі пра удар ракетамі «Нептун» па нафтавым тэрмінале ў Краснодарскім краі. У выніку згарэлі некалькі тэхнічных памяшканняў, пашкоджаны трубаправод, гаворыцца ў паведамленні. Крыніцы выдання «Астра» у экстранных службах рэгіёну паведамляюць, што пацярпелых няма. Няма і афіцыйнай інфармацыі расійскага боку на гэты конт. У сваю чаргу Расія паведамляе пра атаку дронаў на іншы аб'ект. У Азове на паўднёвым захадзе Ростаўскай вобласці пасля атакі беспілотнікаў уначы загарэлася нафтабаза. Мясцовыя жыхары паведамляюць пра 5 выбухаў. Пажар распаўсюдзіўся больш як на 3000 квадратных метраў. Паводле мясцовых уладаў загарэліся рэзервуары з нафтапрадуктамі. Інфармацыю пра гэтую атаку афіцыйныя крыніцы ва ўкраіне пакуль не каментуюць. Тым часам Уладзімір Пуцін наведвае Паўночную Карэю. Гэта першы візіт кіраўніка Расіі ў гэтую таталітарную краіну. Якія інтарэсы пераследуе Масква і прычым тут Лукашенка, высвятляў Вітаў Ціўчык. У Паўночнай Карэі рыхтуюцца сустракаць Пуціна. Пхеньян абвесілі расійскімі трыкалорамі і плакатамі з выяваю расійскага правадыра. Яшчэ раней у Крамлі тлумачылі, навошта ім патрэбныя шчыльныя стасункі з суседам-выгнаннікам. Это дружественная нам страна, с которой мы развиваем двусторонние отношения. Будем это делать и дальше по восходящей. КНДР – эталонны прыклад таталітарызму, які захаваўся са сталінскіх часоў. У краіне перыядычна ўзнікае голад. Пуцін жа ў сваім артыкуле для паўночна-карэйскай прапаганды пахваліў Пхеньян за падтрыманне расійскай агрэсіі супраць Украіны. Это ракеты, которые не всегда хорошего качества, но в совершенно огромных количествах поставляются на фронт. То есть Россия их закупает у Северной Кореи, они сразу уезжают на фронт, где они активным образом и используются. Понятно, что поскольку для Путина война самый главный личный проект, Путин этому безмерно рад. У Паўночна-атлантычным альянсе нагадалі, Расія парушае пастанову Рады бяспекі ААН у справе непадтрымання ракетных праектаў КНДР. Россия теперь все больше сближается с аўтарытарнымі лідарамі – Іранам, Пекіном, але таксама і з Паўночнаю Карэяй. А Паўночная Карэя поставила ў Расію больш за 1 000 000 снарадаў для артылерыі. Такім чынам, Паўночная Карэя дапамагае Расіі працягваць агрэсію супраць Украіны, а ўзамен Расія пастаўляе тэхналогію для іх ракетнай і ядравай праграмаў. Паводле Йенса Стольтенберга, Пуцін паказвае сваю залежнасць ад іншых аўтарытарных рэжымаў. Сваю зацікаўленасць КНДР летась выказваў і Лукашенко. Мы можем подумать и о сотрудничестве где-то на троих. Северная Корея, Россия. Знаю, что интерес огромный у кореян к вам. У красавіку з візітам у Пхеньян прыязджаў віцэ-кіраўнік МЗС Беларусі Яўген Шастакоў. Пра некае рэальнае супрацоўніцтва, шчыльнае супрацоўніцтва пакуль гаворкі не было. Але вот у рамках гэтага новага павароту беларускай замежнай палітыкі туды на ўсход, вось і намацваюцца некія магчымыя варыянты супрацоўніцтва. Разам з тым, КНДР – бедная краіна, якая мала што можа купіць у Беларусі, а эканамічных інтарэсаў паміж Менскам і Пхеньянам
няма. Што да візіту Пуціна ў Паўночную Карэю, то паводле палітолага пытанне рэпутацыі расійскага кіраўніка больш не хвалюе. Віталд Сіўчык, Белсат. Координаційна рада закликала Еврозвяз абараніць рэжысёра Андрэя Гнёта ад выдачы ў Беларусь. Сам рэжысёр ужо абскардзіў рашэнне сербскага суда аб экстрадыцыі у нашу краіну. Адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна паведаміла, што скаргу ў апеляцыйны суд Белграду здолелі падаць у тэрмін, адведзены сербскім заканадаўствам. Паводле адвакаткі, рашэнне парушае, між іншага, Еўрапейскую канвенцыю аб абароне правоў чалавека, бо ў Беларусі Андрэю Гнёту пагражаюць катаванні і жорсткае абыходжанне. Андрэй Гнёт – беларускі журналіст і рэжысёр, палітычны актывіст. Яго называюць сузаснавальнікам свабоднага аб'яднання спартоўцаў СОС-БІВАЙ, прызнанага уладамі Беларусі так званым экстрэмісцкім фармаваннем у 22-м годзе. Актывіста затрымалі ў Сербіі на запад уладаў Беларусі. Больш за 7 месяцаў ён правёў у цэнтральнай турме Белграду. У пачатку чэрвеня Андрэя перавялі пад хатні арышт. Днямі стала вядома, што сербскі суд пастанавіў экстрадаваць Андрэя Гнёта ў Беларусь. Там яму можа пагражаць да 7 гадоў зняволення, нібыта за ўхіленне ад выплаты падаткаў. А апрача таго, лукашэнкаўскія ўлады могуць абвінаваціць Гнёта ў стварэнні так званага экстрэмісцкага фармавання або ўдзелу ў ім, што пагражае 10 гадамі зняволення. Яго называлі нацыянальным прарокам і сумленнем нацыі. У ягоных творах адлюстравалася трагедыя беларускага народу, які апынуўся ў жорнах вайны, бальшавіцкіх і нацысцкіх рэпрэсіяў, а потым пад прыгнётам дыктатуры Лукашэнкі. Сотнікаў, альпійская балада, знак бяды. Гэтыя і шматлікія іншыя творы Васіля Быкова ўжо сталі класікай. Напярэдадні 100-гадовага юбілею знакамітага беларуса прапануем узгадаць, з чым ён увайшоў у гісторыю нашай і сусветнай літаратуры. Ягоныя кнігі пераклалі больш як на 50 моваў, а яго самога вылучалі на Нобелеўскую прэмію. Ці не найвядомейшы ў свеце беларускі пісьменнік нарадзіўся роўна 100 гадоў таму. Напаўгалоднае маленства, вайна, пяхотная вучэльня, фронт. Выліць перажытае на паперу стала для Васіля Быкова унутранай патрэбай. Я, будучы маладым чалавекам у той час, не знаходзіў адэкватнага выражэння праўды майго пакалення ў мастацтве, ну і ў літаратуры, вядома. Папулярнасць яму прынесла повесць «Трэцяя ракета». Артылерыйскі разлік адрэзаны ад сваіх і мусіць вытрымаць танкавую атаку немцаў. Змяшэнне герояў у безвыходнай сітуацыі, калі застаецца адзіны выбар маральны, стала фірмавым стылем Быкова. Потым былі альпійская балада, «Мёртвым не баліць», «Сотнікаў» ды іншыя ваенныя творы, што ўжо сталі класікаю. Падымаў такія праблемы складаныя чалавека на вайне, яго выбару паміж жыццём і смерцю. Таму гэта тэма, в прынцыпе, вечная. Таму яны актуальныя і цяпер, і былі і тады. І яны, канешне, не вельмі з гераізмам савецкага народа спалучаліся. Аўтара шальмавалі ў партыйным друку. На яго пісалі даносы, згадваюць біёграфы. Потым савецкая ўлада перайшла на пернікі. Быкава абсыпалі званнямі і ўзнагародамі, але ў душы ён, падобна, заставаўся антысаветчыкам. Я недзе, можа быць, у гадоў 10-12 уже чуў чалавечы плач, стоган, размову мужикоў. І тады ўжо адчуваў, што гэта ўсё-такі ўлада не людская. З надыходам перабудовы ў творчасці Быкава загучалі забароненыя раней тэмы. Гэтак героямі апавядання на чорных лядах сталі ўдзельнікі разгромленага бальшавікамі слуцкага паўстання. Каб уберагчы сваіх родных ад рэпрэсіяў, яны здзяйсняюць калектыўнае самагубства. Не атрымалася ў нас. Дай Бог, каб у другіх атрымалася. Можа, і нас тады ўспомніць. На самагубны бунт наважваюцца і персанажы знаку бяды – Пятрок ды Сцепаніда. Беларусы ў гэтым творы апынаюцца паміж двума таталітарнымі рэжымамі. Там акупанты, а тут свае паліцаі. Гэтая думка, што свае могуць быць яшчэ больш жахлівыя, чым чужыя. І гэтая думка потым яшчэ выразней яна ў аповесці, таксама вельмі яе раю, «Пакахай мяне, салдацік». З'явіцца, што фашызм, гітлерызм і бальшавізм, сталінізм – это два бакі одного медаля. Запроданцы вы немецкие! А ну спокойно, а то мы... Что? Что вы? Застрелите!
Ну так стреляйте, черт вас побери! Стреляйте! А вось герои апавядання «Жоўты пясочак», ахвяры сталінскіх рэпрэсіяў, змірыліся са сваім лёсам і нават дапамагаюць штурхаць машыну, што вязе іх на расстрэл. Гэта сур'ёзныя такія тэксты, якія ўжо такого нацыянальнага пісьменніка паказваюць, які трагедыю беларускага народа адчуваў як ніхто. Ніводзін стваральнік штучных нейкіх там трылераў, ніводзін Стывен Кінг там ці Эдгар По не ствараў гэты свет, які кашмарны, праўдападобны, і ён блізкі нам. Гэта сон, ад якога мы не можам прачнуцца. Апошнія гады жыцця Васіль Быкаў звярнуўся да жанру прыпавесцяў, кароткіх алегарычных апавяданняў, у якіх, аднак, беспамылкова ўгадваецца гістарычная трагедыя Беларусі. Боль за будучыню краіны гучыць і ў кнізе ўспамінаў пісьменніка «Доўгая дарога дадому». Але што да Беларусі, дык у яе ёсць важная і аж занадта актуальная ідэя. Гэта свабода і незалежнасць. Ідэя класічная, увасабленне якой даўно дамагліся шмат якія краіны свету. Пабудавалі на ёй свой нацыянальны лёс. А беларусы ўсё яшчэ дыскутуюць. Ці варта дамагацца таго? Ворагі беларушчыны вядома ж даводзяць. Не варта. Ёсць лепшая ідэя. Няволя і залежнасць. Яна дае хлеб. І бензін, і газ, і прамтавары. Амаль як у Бібліі. Заваюйце нас, але накарміце нас. І все ж, нягледзячы на свой песімізм, у апошніх радках «Доўгай дарогі дадому» Быкаў прызнаваўся, што спадзяецца на лепшы лёс для нашай краіны. Валянцін Васіленка, Белсат. А цяпер да навінаў спорту. Другі матч з удзелам Украіны на футбольным чэмпіянаце Еўропы беларускаму гледачу таксама не пакажуць. Гульня супраць Славатчыны, што мае прайсці ў пятніцу, знікла з тэлепраграмы СТВ, яшчэ учора яна была ў раскладзе. Такая ситуація адбылася і напярэдадні, калі зборная нашых паўднёвых суседзяў правяла стартавую гульню, дзе выступала супраць Румыніі. У эфіры СТВ замест гэтага матчу паказалі расійскі дэтэктыўны серыял «Чингачгук». Пры гэтым і іншыя дні матчу ў гэты час транслююцца. Адметна, што расійскія каналы ўчорашні матч Украіны і Румыніі паказалі. Рым, Берлін, Парыж і гэта далёка не ўсе гарады, якія выбіраюцца для адпачынкаў лукашэнкаўскімі прапагандыстамі. З адкрыццём турыстычнага сезону яны забываюцца пра патрыятызм і насалоджваюцца замежнымі паездкамі. Пры гэтым з блакітных экранаў надалей апавядаюць пра занядбаны захад. Чым выкліканы гэты дысананс? Наста Печанкова. Па натхненне ў вечны горад. Беларуская прапагандыстка Юлія Леанович паехала ў адпачынак у Рым. У соцсетках работница СБ «Беларусь сегодня» публикуе здымки шпацыраў, захапляется итальянской ежей и встречу с папой римским. Мы узнали об этом случае только из-за того, что девушка ведет активно свой блог и там показала это. Я думаю, что это может привести только к таким последствиям, что запретят вести социальные сети очень открыто. То есть людей системы, им обычно давали хотя бы выражать свое мнение в своих медиа, потому что они считались своими. Но вот сейчас происходят такие случаи, что оказывается, что и их мнение может пойти врознь с государственной линией. Паводле выдання «Наша Ніва» Леанович працаўніца аддзелу культуры, але прапаганды ў ейных матэрыялах дастаткова. У інтэрв'ю з зорнымі гасцямі, сярод якіх цяперашні міністр інфармацыі Марат Маркаў і нявестка Лукашэнкі ды аўтарка гіта «Ах, Александр» Ганна Сялук, прапагандыстка задае падступныя пытанні пра 2020 год і падкрэслівае правільны выбар прыхільнікаў дыктатара. Ці паўплывае адпачынак у несяброўскай краіне на кар'еру дасюль бездакорнай служкі режиму? Моральных ценностей, видимо, не хватает у людей, что они могут говорить, вещать все, что им просто скажет руководство. А само руководство наших пропагандистских медиа, оно всю жизнь делало точно так же. Они брали деньги, заработки с БТС за ту пропаганду, которую они вещают, и точно так же ехали на отдых в Европу. Акрамя Леанович, заходнія краіны любяць наведваць і іншыя прапагандысты. Раней работнікі БТ Лідія Заблоцкая і Антон Малюта для адпачынку выбралі Берлін. У сацыяльных сетках пара публікавала фота з сумнеўнымі жартамі. Напрошваецца пытаннем, чаму ў той час, калі беларусы маюць праблемы з адкрыццём візаў і атрыманнем ВНЖ, прапагандысты лёгка перасоўваюцца па Еўропе. Казаць пра тое, што нам неабходна санкцыянаваць усіх, хто працуе на БТ ці на іншых каналах, гэта немагчыма, бо мэта санкцыяў гэта не пакараць усіх агулам, а персанальна знайсці адказных за тыя ці іншыя правапарушэнні.
Паводле эксперта, для таго, каб прапагандыста залучылі ў санкцыйны спіс, каманда НАУ мусіць сабраць доказы ягонай антыдэмакратычнай дзейнасці. Напрыклад, запіс пакаянных відэа, распальванне варожасці ці прапаганду вайны. Пры гэтым Інстытут еўрапейскага звязу мае ліміт персанальных санкцыяў. Калі мы абіраем людзей, якіх трэба ўнесці ў санкцыі, мы разумеем, што гэта быць павінны такі кейс, які прымуць, а не просто чалавек працуе, вядзе нейкую перадачу на СТВ. А вось зоркі прапаганды санкцыйных спісаў вымушаныя глядзець у бок унутранага турызму. Гэтак дэпутат Олег Гайдукевіч днямі апавёў пра наведванне парку гісторыі Сула, што каля Менску. Нават каля Менску цікава. Парк-музей Сула. Рэкамендую, хто не быў. І добрай суботы. Хвалебны водгук Гайдукевіча выклікаў абурэння яшчэ аднаго дэпутата і прапагандыста Вадзіма Гігіна, паводле якога з Сулой у мінулым было шмат пытанняў і праблемаў. Летась на маёнтак апалчыліся лукашысты праз правядзенне імпрэзаў на тэму беларускай шляхты. Настя Печанькова, Белсат. Чаму дэкан журфаку БДУ не бачыць нічога беларускага ў творчасці і постаці Адама Міцкевіча? Пра гэта ў праграме Белсат Зум разам з маім калегам Сергеем Падсасоным глядзіце адразу пасля выдання аб'ектыву. А на гэтым усё. Віталь Бабін быў у эфіры. Дзякую за ўвагу і да сустрэчы на наступным тыдні.